падарожжа можна адпраўляцца пешшу, можна на чоўні, можна ў падарожжа адпраўляцца на ровары, а лепш за ўсё на Hyundai. І цяпер у падарожжы мы будзем адпраўляцца з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну што, паехалі? А па дарозе слухаем сваё. Ой, у месте на рыночку, ой, там игруй, ложки милуй, ой, там игра, ложки мила, ложку тарелку загубила. Ложку тарелку загубил, кран хварту замочил. Ложку тарелку загубил, кран хварту замочил. Шановному панству дзень добры! Вось ехаў і гляжу, вёсачка нейкая прыгожая. Дай, думаю, прыпынюся, падзіўлюся. А знаходзіцца гэтая вёсачка якраз для Гомля. А гэта Гомельскі раён, Гомельская вобласць, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. І вось гэтая вёсачка завецца Галавінцы, а знаходзіцца яна якраз на рэчцы Іпуть. І вось тут рэчка Іпуть робіць такое калена. І прафесор Александр Рогаль выказаў думку, што, магчыма, назова Галавінцы пайшла ад гэтага вось калена, ад гэтага паўвострава, а які нагадвае галаву. І вось людзі, што пасядзеліся на гэтым паўвостраве, на гэтай галаве, і завуцца галавінцы. А яшчэ вось ёсць такая думка, што назова Галавінцы магла пайсці ад слова гала. Ну, гала, а гэта вось такая балотістая сенажаць, не заросшая карчамі і лесам. І вось людзі, што жылі ля гала, і зваліся галавінцы альбо галы. Так што галы, паважанае панства, маглі пайсці з беларускага гала. Жарт. Упершыню ў пісьмовых крыніцах, паважанае панства, вось гэтая вёсачка Галавінцы узгадваецца як сядзіба Галавінцы, а яшчэ ў 16 стагоддзі. І тады вось Галавінцы былі ў Гомельскім старостве Рэчыцкага павета Менскага ваяводства Вялікага княства Літоўскага. Ну і вось у 17 стагоддзі, недзе ў 1640-х гадах, а рабілі рэвізію Гомельскага староства і запісалі, што ў вёсцы Галавінцы знаходзіцца 4 дымы і 2 службы. А ў 18 стагоддзі 5 лістапада 1762 года кароль і вялікі князь Аўгуст III, сын Аўгуста II Моцнага, выдаў прывілей, і па гэтым прывілеі, значыцца,
А вось сын Дамініка, Александр Фашч, атрымаў 2 дамы ў Гомлі і некалькі вёсачак каля Гомля, сярод якіх была і вось гэтая вёска Галавінцы. А роўна праз 10 гадоў, як фашчы атрымалі вось галавінцы, адбыўся першы падзел Рэчы Паспалітай. Ну і галавінцы ўжо патрапілі ў зусім іншую дзяржаву, дзе ўжо правілі не каралі, а цары. Галавінцы апынуліся ў расійскай імперыі. Ну і фашчы не сталі адсюль выязджаць, а засталіся ў галавінцах і пачалі ўжо служыць не каралям, а царам. У 1773 годзе тут было ўсяго толькі 18 дамоў у вёсцы, а ў 1841 годзе тут была збудавана новенькая праваслаўная царква. Я вось не ведаю, хто даваў грошы на будаўніцтва царквы, можа гэта памешчыкі фашчы далі грошы, Бог яго ведае. Але вось царква тая з 1841 года, прайшоўшы праз шматлікае выпрабаванне, вось захавалася і па сённяшні дзень. Боже, на свете мой Ойче з небес, другого на свете нема. Глянь на суровый, покутный мой лёс и не покинь моего краю. Вось гэтай свята-пакроўскай царкве, пажанае панства, ужо хутка будзе 200 гадоў. Але не ўсе гэтыя гады яна тут дзейнічала, гэтая царква. А калі вось прыйшлі бальшавікі, то ў 1920 годзе яны арыштавалі айца Васіля Валатоўскага, які служыў у гэтай царкве. Ну, але пазней яны выпусцілі яго, але зноў былі арыштавалі ў 1937 годзе. Яго тады саслалі ў Караганду, адкуль ён не вярнуўся. Храм быў закрыты. Ну, але падчас Другой сусветнай вайны гэты храм зноў пачаў дзейнічаць. Тут людзі маліліся Богу. Ну, але пасля вайны ў 1962 годзе гэты храм зноў быў закрыты і перададзены вось пад мясцовы клуб. І вось у храме, у намоленых сценах пачалі ладзіць танцы, гуляць у більярд, круціць кіно. І вось царкварня яна была цалкам драўляная. І ўсё, што вось цэглы тут, гэта ўжо было дабудавана за саветамі. Кінабудка была дабудаваная, сцэна дабудаваная. Ну і храм, ён узвышаецца вось на гары над рэчкаю. І калісь тут была званіца. Так мясцовыя жыхары расказваюць, што вось калі прыйшлі нядобрыя людзі разбураць храм, то яны званы са званіцы паскідалі з ненавісцю на зямлю. І толькі ў 1990-х гадах храм быў ізноў вернуты вернікам, і тут пачалі ўзносіцца малітвы да Бога і пачалі маліцца за тых, хто загінуў у часы сталінскіх рэпрэсій.
вось тут, недзе каля царквы, уніз да рэчкі, была крыніца. Каля крыніцы стаяла капліца, і людзі вось прыходзілі сюды да гэтай крынічкі за вадою. Але калі у царкве зрабілі клуб, то моладзь вось не вельмі добра неяк так адносілася да гэтай крынічкі, яе закідалі брудам, і яна знікла. Каля царквы вось быў пахаваны святар айцец Нікадзім Валатоўскі, які, кажуць, быў першым святаром у Святапакроўскай царкве. Ну і калі да царквы рабілі прыбудову, то родзічы яго астанкі выкапалі там і перапахавалі тут, на гэтых вясковых могілках. Ну а ўжо сын Нікадзіма, Васіль, які пасля бацькі служыў у царкве, той, як я вам ужо казаў, загінуў у сталінскім гулагу. І вось дзе ягоная магіла, і дзе магілы іншых вось такіх, як ён, пакутнікаў безвінна забітых, ніхто не ведае. Праз 2 гады, як тут у Галавінцах была збудаваная царква, у чэрвені месяцы 1843 года, вось тут у гэтай вёсцы у сям'і збяднелага шляхціча Ігната Стравінскага нарадзіўся сын Хведар, які стаў у будучым знакамітым оперным спеваком. Вось Хведар Стравінскі, ён нарадзіўся тут у гэтай вёсцы, рос, ну а калі надышоў час ісці ў школу, то яго аддалі вучыцца ў мазырскую шляхецкую вучэльню, якая пазней пачала звацца Мазырская гімназія. І вось у Мазырскай гімназіі там быў школьны тэатр. І ў гэтым тэатры, у пастаноўках удзельнічаў Хведар Стравінскі. Ён спяваў у хоры вось Мазырскай гімназіі. Ну і можна сказаць, што ўпершыню на сцэну ён выйшаў у Мазыры. Хведар Стравінскі пазней паступіў вучыцца ў Нежы на юрыста, ну але творчасць перамагла, і ён пачаў вучыцца ў Петербургскай кансерваторыі. Ну а дэбютаваў Стравінскі на прафесійнай сцэне ў Кіеве. І ў Кіеве ён сустрэў сваё каханне і ўзяў шлюб з Ганнай Халадоўскай. Ну і вось з Кіева Стравінска запрасілі ў Марыінскі тэатр у Петербург. І на сцэне Марыінска тэатра Хведар Стравінскі выканаў свае лепшыя партыі і стаў у шэраг вось лепшых знакамітых сусветна вядомых оперных спевакоў. Хведар Стравінскі, ён за сваю творчую дзейнасць атрымаў вельмі шмат розных узнагарод. Ну і ён быў не толькі вось оперным спеваком, ён яшчэ удзельнічаў у канцэртах і спяваў рамансы. Ну а яшчэ наш з вамі земляк вось цудоўна маляваў, захавалася некалькі альбомаў з ягонымі малюнкамі. Но памёр Хведар Стравінскі ў Петербургу ў 1902 годзе, калі ему было толькі 59 гадоў, і пахавалі яго вось у Петербургу у Александра Неўскай лаўры, ў некропалі майстроў мастацтва. Надмагільны помнік Хведару Стравінскаму з'яўляецца гісторыка-культурнай спадчыны агульнарасійскага значэння. У Марыінскім тэатры паставілі бюст нашаму вось земляку. Ну а тут вось у ягонай роднай вёсцы ёсць вуліца Камсамольская, ёсць вуліца Пралетарская, ёсць вуліца Савецкая, а толькі не мае вуліцы Стравінскага. Я ўжо не кажу пра бюст, які можна было паставіць тут свайму земляку. У Хведара Стравінска і Ганны Халадоўскай нарадзілася 4 сыны, і самым знакамітым з іх стаў Ігар Стравінскі. Ігар Стравінскі нарадзіўся ў 1883 годзе пад Петербургам. Ну і вось перад Першай сусветнай вайной ён з'ехаў у Швейцарыю, пазней паехаў у Парыж, ён стаў знакамітым як кампазітар, дырыжор, піяніст.
працаваў у жанры оперы, сімфоніі. Ігор Федорович Стравінскі з'яўляецца адным з буйнейшых прадстаўнікоў сусветнай музычнай культуры 20-го стагоддзя. Ён памёр у 1971 годзе ў Нью-Йорку, а пахаваны ў Венецыі. Ігор Стравінскі грамадзянін Францыі, Амерыкі. А бацьку і сына Стравінскіх называюць сваімі расіяне, украінцы, палякі, кажучы, што Стравінскія паходзяць з польскага роду. Адны толькі беларусы маўчаць. І я не думаю, што гэта з-за сціпласці. А мы Стравінскімі павінны ганарыцца, павінны гаварыць пра іх. Бо мала таго, што бацька знакамітага кампазітара, знакаміты спявак Федор Стравінскі нарадзіўся вось тут, у Беларусі, у гэтай вёсцы, дык Стравінскія яшчэ й паходзяць менавіта з беларускага шляхецкага роду. Стравінскіх вось ёсць некалькі адгалінаванняў. І вось гэтыя Стравінскія, яны адносіліся да герба Суліма. І герб Суліма вядомы яшчэ з 16-го стагоддзя. І вось у 16-м стагоддзі жыў такі Марцін Стравінскі, які быў кашталян менскі, а яго сын быў стараста Рагачоўскі. А брат Марціна, Балтазар Стравінскі, быў кашталян Берасцейскі, ваявода Менскі, стараста Мазырскі, і менавіта Балтазар Стравінскі у Мазыры збудаваў першы касцёл. Стравінскія герба Суліма былі ў нас суддзі ашмянскія, пінскія, старасты слонімскія. Стравінскія былі ў пашане, у нас у Беларусі, ці тады казалі у вялікім княстве літоўскім. І вельмі шкада, што на сённяшні дзень вось мы пра Стравінскіх вельмі мала ведаем і іх не ўзгадваем. У Беларусі нарадзілася вельмі шмат знакамітых людзей. У нас вельмі багатая гісторыя і слаўнае мінулае. І культура Беларусі гэта не толькі вось дранікі, чаркі, шкваркі. У нас цудоўная музычная культура, тэатральная, выяўленчае мастацтва і так далей. У нас багатая культура еўрапейскай краіны. І давайце будзем пра гэта помніць. Час развітвацца, шаноўныя, поспехаў вам, ўсё самага найлепшага і да новых сустрэч. Да пабачэння!